Осталось 5 секунд. 4, 3, 2, 1, 0. Гэты выбух, які прагрымеў 29 жніўня 1949 году, адкрыў новую старонку ў гісторыі халоднай вайны. Праз 4 гады пасля таго, як ЗША скінулі 2 атамныя бомбы на Японію, Савецкі Саюз правёў выпрабаванні сваёй першай ядзернай зброі на палігоне ў Сяміпалацінску, сёння Сямей у Казахстане. У ЗША зафіксавалі гэты выбух, і тагачасны прэзідэнт Гэры Трумэн прызнаў, што галоўны супернік Амерыкі таксама стаў ядзернай дзяржавай. Заходнія дзяржавы чакалі, што распрацоўка ядзернай зброі зойме ў СССР яшчэ некалькі гадоў. Але шпіёны ў амерыканскіх навукова-даследчых інстытутах перадалі саветам інфармацыю, якая хутчэй за ўсё паскорыла гэты працэс. Інжынер-электрык Джуліус Розенберг абвінавачаны ў выдачы Расіі важных дзяржаўных сакрэтаў, датычных стварэння атамнай бомбы. Бомба, якую выпрабавалі ў 1949 годзе, моцна нагадвала бомбу з кодавай назвай «Таўстун», якую ЗША скінулі раней на японскі горад Нагасакі. Горад Курчатаў у Казахстане быў у тыя часы ключавым у савецкай ядзернай праграме і не быў пазначаны на мапах. Это было сверхсекретно от всех. Конечно, главная цель была, чтобы империалистические враги не узнали, чем занимаются тут ученые. Ну, а чтобы враги не узнали, и свои не должны знать. Музей у Национальном ядерном центре у Курчатове рассказывает историю ядерной программы у СССР. Падчас першых выпрабаванняў у 1949-м у зону паражэння былі змешчаныя самалёт, вайсковае абсталяванне і больш за 1500 жывёл, каб высветліць наступствы выбуху. Кінакамеры ў бетонных умацаваннях зафіксавалі разбуральную сілу выбуху, якая пераўзышла чаканні савецкіх інжынераў. Пры гэтым закладнікамі выпрабаванняў сталі мясцовыя жыхары, якія нічога не ведалі пра магчымую рызыку для іх жыцця. Взрывы производились в атмосферы і замерялись, как это, значит, влияет на человеческий организм. То есть подопытные кролики. Школьны настаўнік Булатбек Балтабек, які жыве зусім побач з палігонам, узгадвае, як мясцовыя жыхары святочна апраналіся і ішлі глядзець на ядзерны грыб пасля выбуху. Мы с бацьками выходзілі з дому. У нейкі момант зямля пачынала дрыжэць. Вы чулі пра гэта, ці бачылі ядзерны грыб па тэлебачанні, а мы жылі побач, быццам мухі вакол кіпячага катла. Цягам наступных 40 гадоў Савецкі Саюз на Сяміпалацінскім палігоне падарваў як мінімум 456 ядзерных бомб. Палігон афіцыйна закрылі 29 жніўня 1991-га, роўна праз 42 гады пасля першых выпрабаванняў. Савецкі Саюз, нічуть не стесняясь, на собственном населении испытываў последствия ядерного оружия. И тогда вот возникло понимание того, чем пришлось заплатить за эту общесоветскую национальную гордость, что у нас тоже есть ядерная дубинка, такая же, как у Америки. Шмат якія казахі лічаць, што ядзернае забруджванне ад выбухаў пакінула таксічную спадчыну, на якую ніколі нельга забывацца.